Станция Кастрычніцкая. Пераход працягнікоў аўтазаводскай лініі. У Менску ёсць дом. Ён стаіць побач з Кастрычніцкай плошчай за палацам Рэспублікі. Гэта дом-музей мастака Валентина Ваньковіча. За сваё жыццё ён напісаў дзесяткі партрэтаў. Найбольш вядомы Міцкевіч на гары Гаюдах. Найменш вядомы ікона Божай Маці сабору ў Парыжы. Арыгінальны абраз Божай Маці Вастрабрамскай знаходзіцца ў каплічцы над апошняй віленскай брамай. Ён вісіць там ужо 400 год. Успетая класікамі, ушанаваная вернікамі ўсіх канфесій, легендарная заступніца Літвы і Беларусі. Парыжскую копію Ваньковіч намаляваў у канцы 1830-х для сабора Святого Северына. Там тады збіраліся выгнаннікі з Рэчы Паспалітай. Тыя, хто мусіў з'ехаць пасля паразы паўстання 1830-31. Для іх гэта ікона стала сімвалічнай нітачкай, што звязала з радзімай. І спадзявам на тое, што аднойчы яны змогуць вярнуцца дадому.